Усім вітанне! Цудоўны зімовы ранак, самы час выпраўляцца на пошукі чагосьці істотнага для кожнага з нас. Адсюль, з Любані, мы рушым наперад у мінулае раёна. Вось і дабраліся, вёска Обчын Любанскага раёна. Тут на пэўны час прыпынімся, каб даведацца, што ж за абрад такі папрадухі. Да чаго ж я дачакала, пасадзіла розу, кветку я назвяла. Пасадзіла розу, кветку я назвяла. А назвяла, ще й засохла. Як я в тебе, моя мамка, не доросла. Як я в тебе, моя мамка, не доросла. Не доросла, расти буду. Полюбила лейтенанта, не забуду. Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына й дочку. Зрителю совершенно не обязательно знать тонкости композиторской кухни, но когда песня спета от сердца, мы говорим, что получилась душевная песня. Кто же может душевно передать историю песни лучше, чем артист? Конечно же, поющий актер. Сегодня у нас есть актриса и есть песня, и я не сомневаюсь в результате. Наташа, добрый день. Добрый день. Нам с тобой досталась замечательная песня, которая, как мне кажется, ну, подходит тебе очень-очень. И я призываю тебя сделать эту песню чисто актерской песней. Хорошо, я согласна. У тебя есть какие-то мысли по этому поводу? Я согласна с тем, что мне эта песня близка. Мне кажется, она вот ложится на мою душу. Ты нашла для себя какие-то моменты, которые следует отметить? Песня, она должна исполняться душой, ну, то есть как бы не текстом самим и не просто музыкой. Вот. И когда ты поешь песню, ты рассказываешь историю. Сделаем такой мини-спектакль. Ну хорошо, попробуем. Попробуем. Што ж, прыспеў час сабрацца ў мінскай студыі. Наперадзе нашая творчая справаздача аб вандроўцы на Любаншчыну. Будзем разам узгадваць. Да таго ж, другое жыццё даўнішняй песні будуць надаваць кампазітар Сяргей Сухамлін і Наташа Бекетава. Наташа Бекетава — актрыса, спявачка, аўтар музыкі і тэкстаў, нарадзілася ў Віцебску. З маленства цягам 10 гадоў брала ўдзел як у складзе калектываў, так і сольна у фестывалі мастацтваў «Славянскі базар». Скончыла Беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтваў па спецыяльнасці акцёр драмы, тэатра і кіно. Працуе ў дзіцячым тэатры «Кропка». Заблудила в вишневом саду, щипала и рвала червону розу. Щипала и рвала червону розу. Щипала, бросала, щипала ворота. На сваты не пойду, поеду в Россию покрашенной до. Поеду в Россию покрашенной до. От добра, што мы сёння ўсе сабраліся тут на Папрадухі. А хто з чым прыйшоў? Усякая работа згодна і патрэбная. А Валянціна Іванаўна, наша прыгажуня, прадаставіла нам сваю хатку-самабранку. Усё ў яе тут па-старыннаму прыбралася, прыхарашылася. Каманда праграмы «Наперад у мінулае» у Обчыне Любанскага раёна. Ён упершыню згадваецца пад 1582 годам як вёска Слуцкага княства ў складзе Вялікага княства Літоўскага. Там пазначана, што князь Слуцкі Аляксандр Алелька адпісаў Ярэміцкай Раства-Багародзічнай царкве тры валокі зямлі, на якой, калі і кім невядома, была пабудавана Свята-Георгіеўская царква. Маецца запіс ад 1803 года аб дазволе пакрыць обчынскую царкву новым дахам, бо стары прыйшоў у непрыдатнасць. Згодна з апісаннем мінскай епархіі, новая драўляная царква ў вёсцы Обчын была пабудавана на могілках на сродкі прыхаджан. Могілкавая царква ў Обчыне праіснавала да 1933 года, калі яе разабралі на дровы і спалілі. Воля, не баляць рукі вышываючы. Добра шый, глядзі, чтоб добра шыла. А іголку точи. Ну, Она у меня. Ну так і добра. Давайте дальше. Куды ветер вее, туды я хилюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да й полягут спать. А я молоденька, с миленьким гулять. А я молоденька, с миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре. А на третью ночку пришла на заре. Робім крок з мінулага ў сапраўднасць. Як мне распавялі, абрад папрадухі, ці, як тут кажуць, папрадухі, ладзіўся акурат перад Масленіцай, бо прасці дазвалялася толькі да гэтага свята. Мужыкоў у хату увогуле не пушчалі. Збіраліся толькі бабы, пралі, рабілі яшчэ якую жаночую работу і, натуральна, спявалі. У нашай студыі таксама гучыць песня обчынскага калектыву «Павалякі», над якой працуюць кампазітар Сяргей Сухамлін і актрыса Наташа Бекетава. Колыхала, да й казала: Да чаго ж я, маладая, дачакала, Да чаго ж я, маладая, дачакала? Одну секунду, Наташа. Ваня, сделай здесь отметочку, пожалуйста. Давай споем четвертую строчку. Мы не будем повторять, а споем «Посадила розу кветку, и она звяла». Хорошо. Чтобы у нас получился полноценный куплет. Хорошо? Да. А дальше текст мы будем петь как припев. Хорошо. Давай еще раз. Выйду я за ворота, ой, выйду я за ворота, там шумят луги и болота. Ой, выйду я за другие, ой, выйду я за другие. Напраліся, напрацаваліся. А цяпер уже пора. Давайте рыхтавацца да масленкі. Усе гэтыя прылады працы выкідваем, выносім, напралі. Я думаю, што ўжо хопіць і на спадніцы, і на рукаўца, і на ўсё напралі мы. Цяпер выкідваем і пойдзем сустракаць масленку. Паглядзім, што які ж у нас уродзіць лён на наступнае лета. Ці будзе што прасці. Ну, Выносьте, давайте. Выносьте, жанчыны, выкидывайте его. Ради вас. Ага. Люда. На Людку иголку. Выходзьце ўсе і пойдзем сустрэнем масленку, а пасля ў нас работы яшчэ хопіць. Ой-ой-ой! Выходзьце, жанчыны. Пошлите, пошлите, Пойдемте жанчыны, масленку да. гулять. Тут, літаральна ў 2 кіламетрах ад вёскі Обшын, было знойдзена старажытнае гарадзішча першабытнага чалавека. Усяго за 2 месяцы археолагамі была даследавана тэрыторыя ў 3000 квадратных метраў. Знойдзены каменныя і бронзавыя ўпрыгожанні ды прылады працы. Гэта сведчыць пра тое, што помнік быў заселены і існаваў да таго часу, як людзі ў гэтай мясцовасці пачалі вырабляць жалеза. Існуе тутэйшая легенда, што па начах на гэтым месцы свецяцца маленькія агеньчыкі. Калі не спалохацца ды да іх наблізіцца, то яны пакажуць, дзе схаваны скарб. Зараз тут будуецца горна-ўзбагачальны калійны камбінат. Так што даўнішняя легенда, мажліва, і спраўдзіцца. А мы масленку дожидали, да в окенце поглядать, да в окенце поглядали, гору сыром набивать, гору сыром набивали, сверху маслом поливать. А мы масленку дожидали, да в окенце поглядать, да в окенце поглядали, гору сыром набивать, гору сыром набивали, сверху маслом поливать, от сыра гора сыра, от масла гора. Жанчынкі, а зараз давайте лён на бярозу кідаць будзем. Паглядзім, ці добры ён вырасце ў гэтым годзе. Як высока паляціць, значыць, добры будзе. Ну, давайте, кідайце, хто вышэй. Давайте, Ох, давайте. Ох, высока ляціць лён. Добры будзе ўраджай, добры. Вернемся ненадоўга ў мінскую студыю. Што тычыцца обшынскага абраду, то ў масленічны вечар завершвалі кабеты прасці, выходзілі на двор і закідвалі на бярозу лён. Тым самым варожачы, у каго вышэй заляціць, у той і большы лён уродзіць. І менавіта яна мусіла першая яго пасеяць, каб пасля ва ўсёй вёсцы лён цягнуўся за самым лепшым. Давайте зазірнем у студыю, пацікаемся, ці ладзяцца справы ў Сергея Сухамліна і Наташы Бекетавай. Калыхала, да й казала, да чаго ж я маладая дачакала. Вот сейчас. Насадила розу кветку. Ваня, вот здесь вот сделай, пожалуйста, отметочку. Да, вот сейчас это было то, что нужно. Хорошо. И сейчас, Наташа, скажи мне, ты синкопы делаешь специально для того, чтобы получалось выразительнее? Или это у тебя случайно получилось? Ну, когда как? Когда специально, когда случайно, но если, я не знаю, может быть. Ну, я просто пробую. Хорошо. Но мне нравится. Давай оставляем вот эти вот синкопы и смещения такие в ритме. Они хорошо идут. Наверное, ты как-то угадываешь это. Мне нравится этот ход. Это, конечно, не совсем правильно, но здесь это уместно. Пусть так и будет. Сейчас попробуем спеть дальше текст. Пусть это будет у нас припев. Угу, хорошо. На сьогодні масленица, прилетела. Удобрым зямельку, уцяплім яе, чтоб хутчэй растаў снег, чтоб да лён мы маглі пасеяць. Да была зямелька добрая, да прилетели птушачкі. Ох, як добра будзе нам вясною, да цёпленька. А хто схопіць, то таму адна дзеўка схапіла чэрапок утапіла. Ты мой мілы, хоть да дна, я ў цябе буду адна. А яшчэ варта ўзгадаць, што Обчын — малая радзіма вядомага навукоўцы Анатоля Паўлавіча Дастанкі. Ён заслужаны вынаходнік СССР, з'яўляўся членам-карэспандэнтам Акадэміі навук БССР, акадэмік Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Як і ўсе вясковыя дзеці, вучыўся Анатоль Дастанка ў адной з хатаў, дзе была арганізавана школа. Пасля працаваў на заводзе, вучыўся ў радыётэхнічным інстытуце. На рахунку доктара навук Анатоля Паўлавіча Дастанкі больш за 300 навуковых працаў, 235 вынаходніцтваў, шмат патэнтаў. Ён мае званне «Заслужаны вынаходнік СССР». Добры дзень, гаспадынька. Добры дзень. Мы да вас на Папрадухі прыйшлі пагуляць. Божа, мая дзяўчата. Да толькі ж у нас багата, цэлая талака. Гэта ж добра, цяпер ж праздники ідуць. Добры дзень, гаспадынька. Мы к вам завіталі са сваімі гасцінцамі. Ці прымеце вы нас? Ой, хозяюшки мои хорошие, да понаготовили всего. Добрый вечер к вам. Ці рады вы нам? Рады, рады. Мы пришли к вам. Добры вечар у хату. Вельмі рада. Праходзьце, красавицы мои. Гаспадынькі хорошие, понаготовили. Добры дзень к вам у хату. То, что надо, в магазине не купишь. Добры дзень, гаспадынька! А ці пусціце нас, маладзейшых, на Папрадухі к вам І пагуляць? бульбы прыгатавалі, і блінов. І сала да вас прынеслі. Калі ласка. О, так вообще хорошо. Дзякуй, дзякуй. Праходзьце, праходзьце. Да такими гостинцами. А які лён у гэтым годзе будзе? Добры будзе лён, высокі, Добры. вельмі ўрадзіўся. Высока закідалі на бярозу, высока лён ляцеў. Розачка стаяла, яна не думала завяць. Ой, любоў нашая не прапала, яна яшчэ вернецца назад. Ой, любоў нашая не прапала, яна яшчэ вернецца назад. Ой, мама, мама, моя родная, ой, мама, бедная жизнь моя, а мне на сердце скучно стало, завяла молодость моя, а мне на сердце скучно стало, завяла молодость моя. Может быть, вот сейчас перед третьим куплетом. Вот здесь, может быть, ну, модуляцию сделать, например. Да, я согласен. Какую будем делать модуляцию? Насколько высокой? На полтона, можно выше. На полтона. Ну, давай попробуем на полтона. Хорошо. После припева и уходим на модуляцию в третий куплет. Застаюся, не баюся, ёсць у лузе каліначка, прыхілюся, ёсць у лузе каліначка, прыхілюся. Хорошо, мне понравилось. Я рада. Спасибо, Наташа. Ну, мне кажется, получилось очень здорово. Именно так, как я и предполагал. Все, класс. Вы сталіся сведкамі нашага падарожжа на Любаншчыну, дзе разам назіралі за масленічным абрадам папрадухі і слухалі цудоўных кабетаў з гурта «Павалякі». За гэты час, дзякуючы супольным намаганням Сяргея Сухамліна і Наталлі Бекетавай, змяніла вонкавае аблічча і старажытная народная песня, запісаная намі ў вопчыне. Слухайце, як цяпер будзе гучаць «Ой у лузе пры лужочку», і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Накіруемся ладзіць масленіцу ў Дзякавічы Жыткавіцкага раёна. Буду чакаць. Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала, да й казала: да чаго ж я, маладая, дачакала, пасадзіла розу, кветку я назвяла. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума, заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Кветка звяла, шчэ й засохла, як я была ў цябе, мамка, не даросла. Я